Я вырашыў выйсці з адной падзеі, которая мяне вельмі зацікавіла. То бок меня найбольш зацікавіла стаўленне і адносіны да гэтай падзеі нашых СМІ, як яны адрэагавалі. Я маю пад увагай, што вынырнула такая пытаннечка наконт гразы коррупцыянераў, наконт гразы гаманцоў Лукашенко у недалёкім будучым ягонага лукашэнкаўскага паплечніка Латушка. Сёння будзе, спадзяюся, мы не будзем доўга, всё падрыхтавана ёмка, і хуценька мы пра гэта прагаворым, пра гэтую Латушкіну боль. Боль наступная. Украіна можа распачаць крымінальную справу супраць Лукашенка. У траўні месяцы форум дэмакратычных сіл Беларусі звярнуўся да прэзідэнта Украіны з просьбай даць прававую ацэнку магчымай адказнасці Лукашэнкі за падтрымку расійскай агрэсіі, выкарыстанне тэрыторыі Беларусі расійскімі войскамі і перамяшчэнне у Беларусь украінскіх дзяцей. Вы памятаеце, што з гэтай тэмай бегае спадар Павел Латушка усе гэтыя гады. Вось, ну а гэта спадар Цыпкала, ён нагадваю вам проста, што ён мае самае прамое дачыненне да форума дэмакратычных сіл, таму што ён з'яўляецца адным з заснавальнікаў гэтага форума. І 28 ліпеня 26 года офіс прэзідэнта Украіны афіцыйна паведаміў Валерыю Цапкалу, што зварот форуму разам з матэрыяламі на 6 аркушах перададзены ў офіс генеральнага пракурора. Пракуратуру папрасілі разгледзець дакументы пры наяўнасці законных падстаў, прыняць адпаведныя меры і паведаміць пра вынікі. Гэтую паперу вы таксама, я ўпэўнены, бачылі. Ну я яе таксама, канешне, пакажу. Вось яна. Всё как бы зафіксавана. Крок зафіксаваны. На дадзеным этапе справы абстаяць менавіта так. Вось. Гэта, канешне, яшчэ не азначае, што крымінальную вытворчасць супраць Лукашэнкі, ну, адкроюць, можа, не адкроюць, но тым больш, што яна не адкрыта. Маем толькі афіцыйную перадачу матэрыялаў у пракуратуру для прававой ацэнкі. Можам лічыць гэта за канкрэтны вынік, таму што гэта не чарговы рэзалюцыя, да, каардынацыйная рада, якая ні да чаго не абавязвае, не чарговая заява ў сацыяльных сетках, не чарговы тик-ток Паўла Латушкі, а дакументы, якія трапілі ў праваахоўную сістэму Украіны. І тут пачалося самае інтарэснае. Пришла новость из киевского гауляйтерства. Тамошний этот червяк, у которого мозги уже все высохли от кокаина, все-таки направил свое гестапо просьбу возбудить уголовное дело против нашего президента. Ну, продолжается так называемая гибридная атака киевского режима против Беларуси. Кстати, вопросами, зачем это нужно, кому это нужно, задаются многие на Западе. Азарёнак, бачыце, так ён прастаўсцеў, ну, мусіць, заробак у яго гарошы. Ну, як у ўсіх прапагандыстаў, нашы прапагандысты тоже бачылі, якія, да? Ну і Гігін таксама добра выглядае, сябручок Тацяны Мартынавай. Вось. Добра яны завяліся, это самая малая толіка таго, што яны там казалі. Вось. Там высмейвалі магчымую крымінальную справу, тлумачаць, што яна нічога не азначае. Гэта прадказальна, але ўсё ж такі я думаю, што ў гэтым штосьці небяспечнае для Лукашенка ёсць, таму што, ну, яны бы проста гэта праігнаравалі. Вось. Ну, што тычыцца, значит, Азарёнка, што тычыцца Гігіна, гэта панятна, да, яны
э, яны прадстаўнікі рэжыма. Да вот, хотя тоже понятно, чаму Павел Латушка, э, які сам шмат гадоў будаваў сваю палітычную дзейнасць тут вакол прыцягнення Лукашэнкі да міжнароднай крымінальнай адказнасці, чаму вось ён цікава выступіў проціў гэтага. Ну, давайте яго паслухаем. С точки зрения правосудия нет смысла преследовать Лукашенко лично на территории Украины, потому что в последующем его можно будет разыскивать только на территории Украины. А нам же важно, чтобы он разыскивался всеми государствами, членами МУС. Это 125 там примерно сейчас государств, да, и это совсем другой уровень. Опять же, не работают иммунитеты, ни персональные, ни функциональные в отношении Лукашенко, если ордер выдает Международный уголовный суд. Про иммунитеты, про вот всю эту юридичную, ну, я не хочу сказать ерунду, да, но вот то, что ён кажа, ну, гэта правда на адсоткаў 30. Ну, как бы полуправда, полуложь. Не хочу ў гэта ўдавацца, я не юрыст, вось, но тое, што ён кажа, таму што яму трэба гэта абгрунтаваць сваю пазіцыю. Вось, ну, я, напрыклад, лічу то, што ён э, э, гаворыць вось дадзеныя моманты. Ну, блин, если б я был Зеленским, я бы просто подумал, блин, ну какой он, этот Павел, незразумелы чалавек. Чаго ён дамагаецца? Мы лічым гэта патрэбным. Мы лічым патрэбным узбудзіць супраць яго крымінальную справу, таму што мы незалежная краіна. Я законна абраны прэзідэнт, а Зеленскі законна абраны прэзідэнт у адрозненні ад былога кіраўніка Паўла Латушка, Зеленского, говорю, Лукашенко. Да, его законно обрали один раз, да, потом он уже никому ничего не давал. Галоўны аргумент Павла Латушкі, што украінская справа нібыта можа перашкодзіць працэсу ў міжнародным крымінальным судзе. Нацыянальнае расследаванне ва ўкраіне, на яго думку, не мае сэнсу, бо міжнародны ордар мае больш шырокі уплыў, больш шырокія паўнамоцтвы. Вось, ну, типа, што міжнародны крымінальны суд заменяе нацыянальныя суды. Ну, насамрэч, я не думаю, што гэта так, ну, вообще не думаю. Мне падаецца, што я дакладна не ведаю, я ж не юрыст, но як можа нацыянальны суд перашкаджаць міжнароднаму суду? Наоборот, яны будуць удакладняць друг друга, так сказать, да, там, как в прутике, венике, да? Один прутик, тоненький веник, 2, 3 и больше, больше, больше. Вось. Так, секу. Сам факт, сам факт адкрыцця справы ва ўкраіне не забараняе міжнароднаму крымінальнаму суду займацца Лукашэнкам. Наадварот, Украіна можа збіраць сведчанні, дакументы, інфармацыю пра перамяшчэнне дзяцей і выкарыстанне беларускай тэрыторыі ў расійскай арміі. Так, калі нацыянальны суд рэальна расследуе таго ж чалавека за тыя ж дзеянні, МУС можа аддаць прыярытэт нацыянальнай юрысдыкцыі. Ну і што? Ну, нам же што важна? Нам же важна, каб Лукашенка прыцягнулі да адказнасці. Ось. Ну, і гэта зусім не азначае, што если яго прыцягнуць да адказнасці, ну, праз нацыянальны суд Украіны, то яго, значыць, што міжнародная адказнасць Лукашэнкі аўтаматычна знікае. Больш таго, гаворка можа ісці пра розныя злачынствы. Расследаванне МУС па лініі Літва-Беларусь датычыцца трансгранічных рэпрэсій супраць беларусаў. Украінская справа можа датычыцца саўдзелу ў вайне і перамяшчэнні украінскіх дзяцей. І как бы тут галоўнае пытанне не ў тым, ці перашкодзіць Украіна газе.
Давайте паслухаем, што кажа Павел Латушка па другім адрывашке. Ну, здесь, я не знаю, политически, конечно, можно заявить, мы возбудили уголовное дело, но правовые последствия будут гораздо меньшие, чем через международное правосудие. Тоже ён заўсёды ну, з такім умным тварам гэта гаворыць, то, што ён гаворыць. Вось сваю пазіцыю ён цалкам сфармуліраваў. Украінская вытворчасць для яго хутчэй палітычная заява з меншымі правамі і наступствамі. А сапраўдны шлях да адказнасці, паводле слоў Паўла Паўловича, толькі міжнародныя судовыя механізмы. Але хто сказаў, што Украіна павінна выбіраць нешта адно? Чаму нацыянальнае расследаванне павінна замінаць збору доказаў і працы міжнароднага гэтага суда? Галоўнае пытанне іншае, чаму пасля гадоў размоў пра непазбежную адказнасць Лукашенко частка беларускіх дэмакратычных дзеячоў пачынае тлумачыць Украіне, чаму ёй Украіне, незалежнай краіне не трэба адкрываць уласную крымінальную справу. Я яшчэ вам таксама нагадаю, што Латушка, ну, у дадзены момант Латушка і атачэнне Святланы Ціханаўскай гэта хоць яны называюць себя палітыкамі, яны ну, такавымі не з'яўляюцца. Іх ніхто не абіраў, яны не маюць мандату, яны не адказваюць перад людзьмі за сваю дзейнасць, таму што іх не абіралі. Вось яны толькі займаюцца сабой, прасоўваннем сябе па міжнароднай арэне, як вось у гэтым дадзеным выпадку. Ну, не ведаю, насколькі тут прасунуўся Латушка у накірунку Украіны з такімі дэмаршамі палітычнымі. Вось. Ну, я к таму кажу, што а хто ён такі, да, чтобы даваць саветы, которые яго не просили, там выказывать хотя нет, он же давал это на украинском телебачанні. Ну, і ось ён учыць Зеленскага, як трэба рабіць. Ось. Тоже цікава. Вось, просто по факту форум дэмакратычных сіл за вельмі кароткі срок тэрмін зрабіў канкрэтны шаг, который задокументаваны. Вось. І ну, это даволі это калі ў траўні в маі гэта падалі гэту заяву, Украіна яе разглядзела і вось уже ёсць прыняты этот падрыхтаваны зварот. Рэакцыя офіса прэзідэнта Украіны, папера пашла ў генпракуратуру. Пару месяцаў. Канкрэтны вынік працы. Вось. Ну, а можа і Павел таксама нешта такое зрабіў, но ён жа такі сціплы, сама сціпласць. Вось, можа і у него где-то ёсць такое, да, он тоже зараз дастане, а у него уже все парішал уже все паўсюль. Вось. А то только матае гэты на мусорку, да. Вось. І ну, я не магу не задаць Палышу пытанне, чаму Пал Палыш, калі іншая структура дамаглася таго, ну, может, вы там не любіце таго Цыпкалу, да, вы не павінны яго любіць. Вы ж увесь час кажаце, давайте аб'ядноўвацца, давайте разам звяргаць рэжым. Ну вот чаму тады, калі іншая беларуская структура дамаглася таго, што украінскія органы хаця б пачалі афіцыйную працэдуру разгляду, вы публічна выступаеце супраць гэтага. А чаму бы вам не сказаць: добра, Валер там, хто там з ім яшчэ, форум там, вы давай. Няхай будуць і нацыянальная справа крымінальная ва ўкраіне, і міжнародная справа у міжнародным крымінальным судзе. Разам да перамогі. Подразіў бы сваіх уцяж там этих блогеров на подкорме Масловский, Беспалов, Шапоров, Кабанов тоже, ну, тоже давайте объединяться, вось, мочить ворога. Ось. А ось как дошло до справы, все, не, все, не надо гэтага рабіць. Вось. Чаму так? Чаму так, сябры? М? А? Я знаете, что, ну, как бы, ну, я у Вируса читал на канале или кто-то мне подкидывал инфо,
Ну, она это ж конспирологическая. Ну, короче, Павел, типа, говорят, что Павел против, потому что там вот эти ягоныя грантавыя справы, э, так яго вымушаюць рабіць. Яму гэта не выгадна, незручна, таму што, яму ж на гэта таксама ён бярэ на гэта грошы, як кажуць. Я ж не знаю, они ж работаюць усе, не пакладая рук. Вось, і таму вось ён, паводзіць сябе такім чынам, што яму замінаюць, атрымоўваць на сваю працу, да, вынікаў якой мы не видим. Ну, я не бачыў ніколі вынікаў працы, Латушка. Машэнскі ягоны сябра, Анжэліка ягоная там, сяброўка, пр начальніца каардынацыйнай рады. Ось, ніякіх слуханняў уже не было, нагадаю вам. Вось. А зараз, сябры, давайте паглядзім, як гэту гісторыю, я ўсё не ўспеў паглядзець, можа, дзесьці яшчэ было, но мне просто выносіць там этот кефир, Женю этого Соленкова. Вось. І ну ён такі цікавы. Вот працуе абсалютна так, як Азаронак. Абсалютна так. Вось. Тыя людзі, якія дабіліся канкрэтнага выніку, значит, да латушак ніякіх пытанняў няма, а значит, Цыпкалу мы обставим зараз там предпочтение Цыпкалы, там кто он такой-то, то там мне там уже написали в комментариях, там Русский мир, КГБ, а что, а Латушка лучше? Ну, напрыклад, да? Але як паводзяць сябе незалежныя СМИ, да? Вот, сейчас поставлю вам, значит, этого Яўгена, Олиного, Олиного напарника, которая тоже работает, працуе на двух работах. Одна у Франыка, а вторая на ее канале. І вы бачыце, як яна адпачывае і не разумее, чаму не варта такія здзеньцы выкладывать. Слушаем Яўгена. Удивительно, что с инициативой завести уголовное дело на Лукашенко в офис Зеленского обратились представители белорусской оппозиции. Форум демократических сил. Помните такой? Среди основателей этого форума бывший кандидат в президенты Валерий Цыпкало. Помните такого? Ну, помним. Я все помню, я был не пьяный. Ну, я просто до чаго вам кажу, что нават інфаабслуга Франыка, журналіст асабісты кішэнны Саленкоў, вымушаны прызнаць, што зварот ва ўкраіну падрыхтаваў не офіс Ціханаўскай, не НАУ і не каманда Латушкі. Яго падрыхтаваў форум дэмакратычных сіл, створаны Валерам Цыпкалам. Памятаеце такого? Гэта ўжо не ацэнка, гэта ўжо факт. Цыпкало? Погодите, а как же офис Тихановской? А как же Латушка и НАО? А как же представитель офиса Тихановской в Киеве? Череда назначенцев разъяснительной бригады от Демсил в Украине. Раньше, до Цыпкала, никто разве не догадался инициировать? Бачыце, як ён напяўся, як ён атрабатывае грошы свае, да? Каб паехаць адпачыць, да? Галоўнае пытанне ўсей гісторыі, да? І это не я яго задаю, яго задае Яўген, вячэрні кефір. Ну, сапраўды, так а дзе все гэтыя гады был офіс Ціханаўскай? Дзе былі прадстаўнікі ў Кіеве, што рабіў той Манько, апроч таго, што праходзіў там вывучэнне на поліграфолага, дзе быў Латушка? Ну, чаму? Калі вас так шмат этих афіцыйных структур, да, что он там кажет, штатные эти офисные, штабные там объясняли там, да, делали. И тут іншая структура зрабіла канкрэтны афіцыйны крок. А зараз будет яшчэ цікавы момант тут. Пока ясно одно. Цыпкало жив и пытается воскреснуть политически. Пока ясно одно, Цыпкало жив и пытается воскреснуть политически. Э, Замест отказа от прапагандыстаў мы атрымліваем вось
Вось гэта не тлумачэнне, чаму адны нічога не зрабілі, не аналіз, чаму зварот дайшоў да Генеральнай пракуратуры Украіны. Мы атрымалі размову пра тое, што Цыпкала нібыта воскрэс палітычна, што гэтага раней ніхто не рабіў. Класічны прыём, калі няма чым адказаць на вынік, пачынаюць абмяркоўваць ту асобу, якая гэтага выніка дамаглася. Вось. А яшчэ раз звяртаю ўвагу, што да латушкі ў яго аніякіх пытанняў няма. І ўвогуле, а чаму не спытаць, чаму нацыянальная справа павінна замінаць міжнароднаму пераследу? А што ён вот если проверить, это просто вельмі доўга. Я сёння проверял слово этого Латушки. Ну, там просто 50-50, как всегда, полуправда, полуложь. Но то, что он говорит, оно всегда такое. Ну, типа, как он говорит, политик, это ж лукашист. А лукашисты всегда врут, хотя не только лукашисты. Новые белорусские вось гэтыя колы дэмакратычныя, яны таксама увесь час хлусяць, замешаны на цесте. Вот. Зато імгненна перакінул увагу на Цыпкалу. Он будет воскресать. Вось. Так, сябры, ну і яшчэ хачу вам звярнуць увагу на чалавека, которага я не хацеў чапаць, таму што ён палітзняволены. Ну, шчыра, ён шмат перажыў. Ну, мінулае это, конечно, добра, але тут же самае галоўнае, хто чалавек в настоящем, да. Потому что, ну вот что вот Кабанов, да, резал руки там, был грозой там тюрьмы номер 4, все думали, что он там типа чуть ли не все вены резал там через день, да. Ну а что сейчас? Вот ща не, вот зато да, зато вот он крутой. Да вот, вот сейчас продался за 3 копейки. Ну, давайте объединяться, говорит. Света наша королева. Ну, давай поговорим, выйдем в эфир, расскажешь людям чему, как объединяться нам. Как нам объединяться, когда ты не говоришь, кто тебе дал грант, какие люди? Может, это вороги Беларуси тебе дали грант, туры. І тое самае тычыцца Лосіка. Бачылі яго руку парэзаную, ўвогуле ён там сидзел, там пакутаваў моцна. Ну, бля, ну так это было ў мінулым, за гэтая там павага. Вось. А то, што грошы ламаюць гвардзелей, ну, то есть факт, Лосік. Ну, понятно там, что ты не пашоў, ну, нормально там цвёрда трымаўся юнак на допросе. Вось. Ну, а тут трэба жыць, трэба працаваць, бля, працаваць, а нахер, а ў тебя ж Франык, а вы ж з Франыкам працавалі на радыё Свабодзе, да? Вось. Ну і ў чым сэнс ягонага гэтага паста? Ён, значит, написал, что типа переплытал. Он написал «Офис демократических сил Беларуси». Видите, да, на той синенькой. То есть не форум, он поменял словы. Вось. Если б ён был выпадковым карыстальнікам, ну, мы б яго просто б не абмяркоўвалі, да? А ён как бы, ну, величина там, да, Франык ему детей крестил. У него там была Беларусь головного мозга, досведчаны журналіст. Ось, как яны там, ну, напрыклад, любяць на мяне казаць там, да, што я там что-то там тупанул там. Ну, ты ж журналіст, ты ж за гэта увесь час атрымоўваў грошы ад іншых дзяржаў, да? Ты ж нёс там типа слова. Ці ты всегда так працаваў, Ігаронька? А? Ось. Я не ведаю, это было наўмысна зроблена, да, но вот как бы подменяется. І калі людзі чытаюць, то, ну, я, напрыклад, бы подумаў, што я не читаю яго. А калі людзі чытаюць, яны рэальна могуць падумаць, што это офіс дэмакратычных сіл. А хто у нас офіс каралева наша Святлана і яеныя гэтыя шмелі астатнія. Вось.
Вось, калі гэта памылка, ее трэба выправіць. Ну, я не думаю, што гэта памылка, Ігор. Я так ты просто стаў часта вылазіць, ты мне как бы ўвогуле не цікавы, но ты вылазишь просто, понимаешь? Ну, а я табе как бы бачу. Я как не реагаваць? Это вы не реагуеце ни на што, потому што вы заняты зусім іншым там. Кажаце, што там нам трэба перамога, да? Перамога. А насамрэч вы только заняты тым, каб тут уладкавацца, сесці на гранты, на которых ты, наверно, сидзел там ўсё сваё жыццё там, да, сознательное. Вось. І а что люди там? А люди дураки, да. Ну, знаешь, если б я, например, читателям своим такое вот выдавал, и без извинений, ну, то вот знаешь, там, это, блин, БГМ, Беларусь. Ну, в принципе, знаешь, я, Игорь, скажу тебе, давай выйдем со мной в эфир, коли хочешь, поразмаўляем. Я думаю, я пока там тебе не сильно как бы покрыўдзіў там ничем. Но то, что ты там с этим Беспалов, там твой дружок, как бы это о многом, как бы асабліва мне кажа, да. Вось. Цікава было б с тобой поразмаўляць. Но ты ж там что-то мутишь, да, как это Тихановский. Не, зачем в эфир? Вы ж раньше любили все эфиры там, все приходим к людям, разговариваем, да. А это менты, чиновники, это они не хотят выходить в эфир, потому что они чмошники, воры. Ну, а чем вы лучше, чем они? Ну, тоже живете там на гранты, говорите, что обманываете в своих читар-шоу, кажете ахинею, печатаете такую дичь. И самое прикольное, давайте объединяться. С кем объединяться? Я вельмі спадзяюся, што калі прыйдзе такі момант, калі Беларусь аднавіцца, і я не ведаю, як гэта здзейсніцца, потому што зараз з вами со всеми, ну, это атрымоўваецца то, што казаў шэры кот, то типа вы змагаліся, з той сістэмай, чтобы занять место в новой. То бок вам не трэба там свабода, равенства, братства, новая Беларусь, дэмакратыя. Вам патрэбна вось так в обойму заскочить, как этот озаренок. И все, и там где-то себе косить лавешку, да, писать такую херню, вот как ты пишешь. Игорь. Ну, стыдно так, короче. Ну, увидимся, может, на Новой Беларуси. Если меня не пустят, как там Светлана обещала сегодня у этого, завтра про это поговорим, то подходи, поговорим. А, кстати, всех, кто там хотел мне что-то сказать, кто я там буду, а то вы говорите, что я там кого-то боюсь, что типа подходите. Вот я буду в Варшаве стоять 2 дня перед конференцией, если меня туда не пустят. И, пожалуйста, все, что хочете, запытайтесь у меня, поговорим, на все пытанні адкажу. Ну, я ў адрозненні ад я сведак, да, размаўляю з усімі людзьмі, абсалютна з усімі. Вось абяшаў падысці Денис Дашкевич, распавесці пра то, як ён збіраўся забіць дзяцей Ціханаўскай. Вось ён працуе ў дастаўцы. Сябры, ну што, на гэтым буду на гэтым заканчивать, сябры. Вось скажу вам, што у нашых сяброў вось всё добра. Дзяніска і Толік вот они падрыхтаваліся, набралі форму перад КНБ. Яны ж там будуць сур'ёзныя пытанні падымаць. Шосты год падрад будуць мусоліць, ліць там пустога в порожняе, да? Реальная повесточка у них. Во, в футбик погулять, пожрать паэльи, на тутаку съездить, там какой-нибудь этот концертик там зрабіць, как Латушка где-то там ездил с каким-то хором, выступаў. Сябры, чытаю хуценька ваши каментары. Дзякуй, што сёння былі даже мне задонатили сегодня. Ну, Оксана, дзякуй вялікі. Василина, дзякуй вялікі. У меня сегодня не пошло с самого утра не пошло. И на этом на меня наругались. На вождении сегодня я тупил. Я ездил на этой страшной машине, 12 метров дав, ой-ой-ой-ой-ой, луку проходили. Так, провитание. Лукашенко хотел стать медиатором между Путиным и Зеленским на возможных переговорах, а открытое дело в Украине против Лукашенко этому помешает. Еще много
чего негативно лично для него. Да, я тоже так думаю, что, если Украина это сделает, то это будет круто. В любом случае это ничему не помешает. Это может помешает только Пал Палычу взять, взять, грант. Скажут: "Ну, уже ж есть, зачем, Павел, вам? Вы ж все равно результатов ніяких не даете. Навошта вам? Вось мы дадим, цыпкаля, да?" О чем тема решения? Так, а для лохушки это либо обида, что пошли через его голову, либо он заинтересован, в Гааге, понимая, что Лукашенко от них ничего не будет. Работает в поте лица на режим. Ну, я думаю, что вось эта версія з этим, да, і можа он на гэтым будуе свою кар'еру палітычную, типа он такой, в этих детей уцепился, вот, ходил с ними там 3 года, все с этой Гаагой, но результатов мы не видим. Там Литва, по-моему, возбудила криминальную справу супраць Лукашенко, но, сегодня было хорошее интервью с Тихановской. Там этот придворный, журналист Лукашук. Ну, карацей, сябры, паглядзіце. Ну, Светлана Георгиевна, она як Лукашенко становится все смешнее и смешней год от года. Завтра будзе эфир с Алесей Пархоменко. Калі будзе час у яе, то мы абмяркуем там некаторыя моманты. Яна там шмат чаго нагаварыла. Вось, прывітанне ўсім. Ніякіх аб'яднаній з тымі, хто падпісаў НДА. Гэта па-першае, пакуль разбіральніцтва так, Лёнік, надо тебе, короче, клаву памяняць. Гэта зроблена наўмысна. О, першы стрім за 5 років, калі чую, як беларус гаворіць беларускай. Ну так я ж это, блин, ну 2 года я уже тут, пасля турмы па-беларускі гавару. Сябры, дзякуй вам вялікі. Дзякуй, Сергей, добрый день. Сегодня Тихановская сказала, что ей не открыли счет в банке, поэтому она обычный человек, как и все. Кого-то это мне напоминает. Мне тоже, Алекс, это напоминает Лукашенко, который говорил, что да я вообще даже не знаю, сколько я получаю, там деньги в тумбочке лежат, да. Они попутали вообще все. Если б такая, как все, ну, если ты поработала в этом, ну ладно, там не пускай не на стройке, да в любой профессии, ну тогда да, можно было бы там сказать, что такая, как все. Ну а так настолько прифигевшая, что просто, ну, у меня просто мову отнимает. А что, а тебе что, литовцы виллу не давали? Не просила ты у их виллу, охрану ты не просила? Что, все белорусы просили, были под охраной, жили в этих? Все белорусы так, как твой муженек, там атрымалі амерыканскую гэтую визу, поехали туды. Всем белорусам там права Хуан Гарсия выдал. Ну, ну, блин, ну, ладно. Так, я думаю, што ў Светы, всё ў парадку. І ў Сярожкі тоже. Дарэчы, я бачыў на панельках, там сярожак прыляціць з Амерыкі. Бля, за какие бабки? Билет с Америки стоит, ну, мне казал там мой сябра, где-то $1000 в один конец. Ну, блядь, где он там живет? Блядь, где он, ну, мне просто цікаво, дзе ён грошы бярэ? Ну, то бок, понятно, там далі ему грант на гэтую, на клоунаду, на гэтую ягоныя казкі там, да. Хер его знает, бля. Ну, это ж тоже как бы, ну цікавае ж пытанне. Калі б, ну, сказал бы, да, ну, сказал бы: "Вось, там мне там такие-то, такие-то". Он же не працуе. Мову ён не ведае, працаваць ён не працуе. В офисе с 90-40 человек и куча советников, и никто не посоветовал. Ну да. Сережа, США на второй месяц поехал. Дети с кем? Да, непонятно, сябры. Дети с кем? Так, 47 человек. Глядите, сябры, сегодня хочу вам сказать усім дзякуй. Дзякуй за актыўнасць, дзякуй, што мы сёння правялі вечар разам. Вось заўтра будзе стрым з Алесей Пархоменко. Яна распавядзе там навіны пра Кіпр, і мы вось абмяркуем яшчэ гэта відэа сённяшняе Ціхановскай і канферэнцыю. Там же Светлана запрашае всех на канферэнцыю, ну таму прыходзьце. Я там, напрыклад, буду. Можете там пытанні мне задаць. Хто захоча. Хто захоча, ну, можна прайсці. Яна сказала, што туды можна праходить толькі канструктыўным. Вось, а тым, хто крытыкуе апазіцыю,
ну, тем надо идти в цирк. Ну, в 2 словах мы завтра про это пагаварим. Всё, сябры, до свидания. Всяго вам самага, найлепшага. Ён не з офісаў, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачыў і не абвярнуўся, значыць яшчэ не перабуўся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: стой, свой рот закрой! Ціснули страхом і турмой, але чим мацней стискали круг, тим гучней становився дух. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей не примусять мовчать ніколи. Хтось міняє слово і екран, але сутність не міняється з нами. Камера не дає, хто був і ким учора, і гэта не сховать новими ім'янами. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей нас не примусять мовчать ніколи. Сьогодні Петрухін, завтра кожний з нас. Покуль працює камера, правда живе у нас. Живе!